Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Уночак. Сёння мы пагаворым пра Уладзіміра Пічэту. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Як сям'я Уладзіміра Пічэты апынулася ў Беларусі? Вельмі добрае пытанне, таму што ён не беларускага паходжання. Ягоны тата, баснійскі серб, Йован Пічэта, ягоная маці украінка, Марія Грыгаренка. І вось такой сербска-украінскай сям'і нарадзіўся першы рэктар беларускага дзяржаўнага універсітэта. І, дарэчы, вельмі добры патрыёт Беларусі. Чалавек, які выдатна ведаў беларускую мову, і чалавек, які, у прынцыпе, напісаў гісторыю Беларусі. Некалькі кніг па гісторыі Беларусі. Ён быў чалавекам такім вельмі значным і знакамітым. А як апынулася? Проста, што ў пэўны час ягоны тата атрымаў запрашэнне ад расійскага консула ў Босніі Александра Гіліфердынга. Александр Гіліфердынг — гэта, такі, ён і дыпламат, і навуковец. Атрымаў запрашэнне павучыцца ў расійскай імперіі. І ён прыехаў, атрымаў духоўную адукацыю і сам стаў кіраўніком віцебскай духоўнай семінарыі спачатку, а пазней палтаўскай. І вось менавіта ў Палтаве і нарадзіўся герой наша сённяшняга выпуску Уладзімір Іванович Пічэта. У сям'і, дзе ён нарадзіўся, было 7 дзяцей, гэта шматдзетная сям'я. Ну і вельмі важны момант, што ягоны тата, ягоная мама, нягледзячы на тое, што яны там з розных краінаў, для іх было вельмі важна выхаваць дзяцей і даць ім пэўную адукацыю. Асноўныя звесткі біяграфіі. Значыць, нарадзіўся ён 21 кастрычніка 1878 году. Ён скончыў палтаўскую гімназію і пазней паступіў у Маскву універсітэт на гісторыка-філалагічны факультэт. Гэты універсітэт ён скончыў з адзнакай, напісаў там кандыдацкую дысертацыю пад кіраўніцтвам знакамітага расійскага гісторыка Васіля Осіпавіча Ключэўскага. Ён спецыялізаваўся на сярэднявеччы старажытнай Русі. Удзельнічаў у розных навуковых мерапрыемствах, напісаў шэраг артыкулаў, і ўжо на пачатку 20 стагоддзя ён быў такім даволі вядомым гісторыкам. Пасля лютаўскай рэвалюцыі, пасля таго, як у расійскай імперіі знікла самадзяржаўе і быў дэмакратычны лад, ён зацікавіўся гісторыяй Беларусі. Ён нават увайшоў у склад беларускага навукова-культурнага таварыства у 1918 годзе, якое было ў Маскве. У 21 годзе ён стаў рэктарам Беларускага дзяржаўнага універсітэта і, ў прынцыпе, яго арганізаваў на самым пачатку. Пазней ён быў у канцы 20-х гадоў зняты з пасады рэктара і ўжо ў 30-м годзе арыштаваны па справе Саюзу вызвалення Беларусі. У 1934 годзе ён быў вызвалены, дарэчы, на просьбу прэзідэнта Чэхаславакіі Эдварда Бенеша, які наведаў тады Маскву, і ён быў знаёмы з Пічэтам, захацеў з ім сустрэцца, яго вызвалілі, са ссылкі вярнулі, і ўжо пасля 35-го года ён у Беларусі не вярнуўся. Памёр ён у Маскве ў 1947 годзе. Як і чаму наш сённяшні госць вырашыў стаць гісторыкам? Вось гэта вельмі цікавы такі эпізод у ягоным жыцці. Рэч у тым, што ён быў чалавекам, які вельмі шмат чытаў. У ягонага таты у бібліятэцы было вельмі шмат, як ён казаў, тоўстых часопісаў. І вось гэтыя тоўстыя часопісы, асабліва вось гэта Веснік Еўропы, Руская мысль, там і іншыя, яны былі пастаянна яго на стале. І вось у гімназічныя гады ён зразумеў, што чытаць яму найбольш падабаецца на гістарычныя тэмы. Пра свайго тату ён казаў, што тата быў чалавек вельмі дэспатычны, што ён не цярпеў там нейкай такой палавіністасці. Ён лічыў, што калі чалавек ён цікавіцца, ён павінен ісці да канца. І ён, так скажем, настойліва раіў Уладзіміру, свайму сыну, паступаць менавіта на гістарычны факультэт. Ну, як бачым, тут у гэтым сэнсе ён і не памыліўся. Заснаванне першага беларускага універсітэта. Калі паглядзім на гісторыю Беларусі, то у нас быў Віленскі універсітэт. Ён працаваў з 16 стагоддзя да
19 стагоддзя. Пасля была горы-городская земляробчая школа і горы-городскі земляробчы інстытут. Ён працаваў да 1864 году. А паміж гэтымі гадамі 1864-1921 год вышэйшай навучальнай установы не было. 1918 год у беларускай інтэлігенцыі, у асяродку беларускай інтэлігенцыі ўзнікае ідэя, што трэба аднавіць гэты універсітэт. Паколькі Менск ужо стаў цэнтрам Беларусі, сталіцай Беларусі, было вырашана там менавіта арганізоўваць універсітэт. Падключыліся ўсе знакамітыя сілы, там і акадэмік Карскі, і знакаміты прафесар Доўнар Запольскі, Браніслаў Пімах-Шыпіла, там выкладчык Петербургскай духоўнай акадэміі. Пачалі збіраць навуковыя творчыя сілы, але рэалізаваць гэту ідэю, як гэта не дзіўна, ўдалося менавіта Пічэту. Ён быў прызначаны першым рэктарам, і ён прачытаў першую лекцыю 31 кастрычніка 1921 году. Там былі факультэты грамадскіх навук, факультэт медыцынскі і факультэт рабочы. На пачатку столькі было факультэтаў, і паступова універсітэт разрастаўся. Рэктар і студэнты. Вельмі цікавы момант, эпізод, што на першую лекцыю, калі прыйшоў Пічэта, ён зразумеў, што у аўдыторыі яшчэ не пастаўлены лавы. То бок студэнтам давядзецца проста стоячы слухаць, ці што, першую лекцыю першым дні універсітэта. І ён узяў не студэнта, а ўзяў яшчэ выкладчыка, свайго калегу прафесара Вальфсона, і яны дваіх з ім насілі лавы і ставілі іх для студэнтаў. І гэта зрабіла такое ўражанне, што абсалютна такі дэмакратычны рэктар, які ставіць там лавы для студэнтаў, і ў яго былі вельмі дэмакратычныя адносіны са студэнтамі. Ён не лічыў, што павінна быць нейкая фамільярнасць з аднаго боку, але з іншага боку, што і не павінна быць такой вялікай дыстанцыі. І таму яго студэнты любілі. Гісторыя Беларусі вачыма Пічэты. Пічэта напісаў агулам 10 каля 600 працаў навуковых. Артыкулаў, там рэцэнзіяў, кнігаў па гісторыі, увогуле па сусветнай гісторыі. З іх 150 працаў датычна гісторыі Беларусі. У тым ліку яго доктарская дысертацыя «Аграрная рэформа Жыгімонта Аўгуста». У 1924 годзе, роўна 100 гадоў назад, ён напісаў гісторыю Беларусі, дзе выклаў свае погляды на гісторыю Беларусі і дзе сапраўды сістэматызаваў усё, што было на той час. Прытым настолькі прафесійна, настолькі якасна, што гэта, канешне, магло быць і пэўны час было падручнікам, адным з лепшых падручнікаў па гісторыі нашай краіны. І напісаў таксама гісторыю Беларусі як дзяржаўнасці, так і гісторыю беларускага народу, як развівалася гісторыя беларускага народу. І ён быў чалавекам, які прынцыпова выкладаў і пісаў па-беларуску. Ён казаў, што паколькі гэта беларускі універсітэт, то ўсё ў ім павінна быць па-беларуску. У гэтым сэнсе ён і сам зрабіў вельмі вялікі ўплыў на нашу гісторыю. Доктар гістарычных навук і заслужаны прафесар БССР Уладзімір Пічэта адзін з заснавальнікаў беларускай гістарычнай навукі. Меў дачыненне да арганізацыі архіўнай справы на Беларусі. Любоў да нашай краіны дапамагла яму не толькі стварыць, але і ўзначаліць беларускую гістарычную школу. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!